Не катэхеза з ксяндзом Андрэем Бураком. Не урок, але размова. Простыя адказы на складаныя пытанні. Пахвалёны Езус Христос, з вами Радыё Марыя і чарговы выпуск праграмы «Не катэхеза» ксяндзом Андрэем Бураком. Хвала Христу, хвала навекі. Всіх сардычна вітаем. І першым прыступіць да нашага галоўнага пытання, які узнесены ў загаловак нашай праграмы, а мы будзем размаўляць о сучаснай культуры, о уплыве сучаснай культуры і не толькі сучаснай культуры на чалавецтва, на дзяцей. І спадзяюся, гэтая наша перадача будзе вельмі цікава не толькі дарослым, але дзецям, якія з узростам уліваюцца у всю нашу гэтую сусветную культуру, у сусветную гісторыю. І нашае жыццё, яно складанае і пастаянна патрабуе адказаў на пытанні, як стасуюцца нейкія ўяўленні з нашым рэлігійным жыццём або з нашым свецкім жыццём, як гэта ўсё прымірыць, як з гэтым жыць, як зрабіць так, чтобы гэта было правільна і паводле нашых падмуркаў, нашай веры. І пачнем здалёк, пачнем з антычнасці. То бок, наведваючы музеі, шмат мы бачым сусветных скарбаў, скульптуры, мастацтва, дзе шмат сюжэтаў рэлігійнага жыцця. Прычым цікава, што гэта такое маленькае адступленне. Калі мы глядзім на гэтыя карціны, там і Панна Марыя, і святы Юзаф, і усялякія іншыя персанажы, яны не ў старажытных строях, не ў старажытным адзенні. Яны вось у сярэднявечным, у памодзе тых часоў. Гэта вельмі цікавае назіранне. Можа, вы ведаеце, ксяндз Андрэй, чаму так? Чаму святыя в образе? Чаму святыя на сярэднявечных карцінах не ў антычных строях, не тых часоў, калі жыў Христос? Можа, па-рознаму людзі ўспрымалі, да? Можа, вось не жадалі неяк... для іх было гэта недастойна, скажем, гэтых святых. Сам вобраз, можа, да? То есть для іх, можа, бліжэй было сярэднявечча, скажем, тое, што вось іх культура адпавядае, можа, больш такая, дакладна не ведаю. Можа, фільмы не глядзелі, вось не ведалі, як выглядалі антычныя людзі, вось. А я тады пытанне задам. Я чытала такое меркаванне, што чаму, пагадзіцеся ли вы са мной, што чаму былі ў сярэднявечных строях? Таму што гэтыя падзеі для іх былі абсалютна сучаснымі. Гэта было не гістарычнае дзесьці там. Кожны год нараджаўся Христос, кожны год было укрыжаванне. І таму гэтыя падзеі для них былі тут... Магчыма, так. Можна так успрымаць, гэта годнае такое меркаванне. Дзякуй. Мне было вельмі важна зразумець, чаму так і стасуецца ли гэта. І апроч сюжэтаў рэлігійных, тыя ж самыя сярэднявечныя мастакі малявалі шмат карцінаў на тэмы міфаў старажытнай Грэцыі. І гэта цяжка так у сваёй галаве прымірыць, таму што у старажытнай Грэцыі не то, што не было Пана Бога, там шмат багоў было. І яны жылі як людзі на сваім пантэоне, яны сварыліся, яны там і збівалі адзін аднаго, і чаго толькі там не было у тым пантэоне. І як гэта успрымаць чалавеку рэлігійнаму, як дзіця таму же самому растлумачыць, што вось мы паглядзелі Панну Марыю з маленькім Езусам, а вось тут нараджэнне Венеры.
Бог стварыў чалавека, да, ствараў свет, мы кажам пра пэўную творчасць, і чалавек таксама пакліканы да гэтай творчасці. І заўсёды культура гэта пэўны вобраз, жаданне выказаць думкі, жаданне паразважаць аб свеце, аб стварэнні света, аб сутнасці чалавека, аб мэце чалавека. І гэта вось тое, пра што людзі жадалі, філасофствуючы, разважаючы пра жыццё, вось такім вобразам уяўлялі сабе, вось як гэты свет існуе, да? Пэўныя рэчы стараліся растлумачыць, якія ім былі незразумелыя. І ну, у пэўным сэнсе гэта раскрывае той быт ці ўспрыняцце чалавека сябе як асобы, да? Пэўнае багацце чалавецтва, якое вось захавалася. Напэўна, не здарма Езус Христос таксама нараджаецца ў эпоху росквіту, да, гэтай грэцкай культуры, грэцкай філасофіі, дзе людзям, якія сустракаліся з Христом, дзе апосталы пазней, кажучы пра пэўныя рэчы, пра збаўленне, пра Бога, было лягчэй успрыняць, да, бо яны якраз такі гэтыя вобразы маглі бачыць у антычнасці, у той культуры, якой раслі, бачыць гэты вобраз Бога, які пазней маглі паралельна ўявіць, да, хто такі Бог Айцец, вось як гэты Бог існуе, хто такі Езус Христос. Такім чынам лягчэй было, вось скажам, прымаць гэтае хрысціянства, якім навучаў Езус Христос, да? То есть гэта пэўнае багацце, не заўсёды якая супадае з рэальнасцю, але дапамагае чалавеку нейкімі вобразамі разумець пэўныя рэчы пра гэты свет. Ну, чалавек пакліканы да праўды не толькі хрысціянін, да, але і кожны, і таму па сваёй натуры чалавек сапраўды гэтую праўду шукае і па-свойму гэтую праўду нейкім чынам вось паказвае. А як лягчэй за ўсё і правільней за ўсё растлумачыць дзіцяці або падлетку, калі вот ён сустракаецца ўжо і з катэхезай, з рэлігійным выхаваннем, і вось з гэтай антычнай культуры, дзе богі сварыліся, пілі, елі. Напэўна, можна дзіця здольна зразумець, што ну, гэта пэўная гісторыя, пэўнае ўяўленне людзей, да? Людзі, якія штосьці вось пазнавалі, бачылі гэты свет, нейкім чынам вось тлумачылі тыя ці іншыя рэчы, і такім чынам вось ствараліся пэўныя вобразы, пэўныя ўяўленні, дзе можна таксама звярнуць, да, што рэлігія ўсё ж такі нават язычніцкая скіравана на пазнанне вось таго вобраза Бога нейкага, да, нейкай істоты, якая свет стварала, якая кіруе чалавекам, якая вось гэтым светам нейкім апановае, да, што мы самі, чалавек ад пачатку разумеў, што ну, не здольны быў, каб гэты свет існаваў, да? То есть ёсць штосьці большае, і гэтае большае вось людзі пазнавалі розным вобразам, імкнуліся пазнаць таго Бога, у якога мы верым, да? Якім з'яўляецца той адзіны Бог, якога вераць хрысціяне. То есть паказаць, як імкненне чалавека і жаданне чалавека пазнаваць праўду рознымі шляхамі, да? Вось такое тлумачэнне было калісьці, да? Вось людзі вось так сабе уяўлялі. То бок як пошук, так? Так, як так, пошук, пошук, які не даў такога плённага рэзультату, ён даў, ну, даў вельмі цікавыя міфы, даў вялікі падмурак сучаснай культуры і ну, можна нават і захвоціць дзіця, зацікавіць, да, што мы тоже вось павінны шукаць, да, у нас свая дарога нейкая, шукаць тыя вобразы пазнання Бога. Бачым нават у хрысціянстве, кажам пра шмат духоўных дарог, да, то есть камусьці адно бліжа, камусьці іншыя, розныя вобразы, якія і айцы касцёла давалі, таксама для розных людзей розныя, да, то есть захвоціць дзіця, што яму таксама да гэтай творчасці, да, пазнання гэтага свету, да, то есть калі яму нейкія вобразы бліжэй, які ён жадае тлумачыць і пазнаваць, што гэта таксама магчыма, да, вось неяк тварыць і праз гэта пазнаць праўду, пазнаць Бога, адкрыць у сабе, да, свой вобраз Бога, які, скажем, дапаможа вось пазнаваць тыя хрысціянскія праўды, якія чытаем у Святым Пісанні. Тады маленькае такое адступленне, яно будзе у нашай тэме, але гэта з майго ўласнага досведу. Я дзіцё савецкага часу, дзе
было поўнае бязбожие, але вельмі добра вывучаліся якраз вось чароўныя казкі, антычная міфалогія, шмат чаго. І ў 6-летнім узросце я патрапіла ў Вільню, дзе былі дзейнічыя касцёлы з маім татай. І я калі ўбачыла першы раз, мне было 6 гадоў, мне не было дзе да гэтага пабачыць. Усё гэта я ўбачыла распяцце крыжаванага Езуса. Я спытала у таты, хто гэта? І вось мой тата, дзіця таксама яшчэ больш ранейшага савецкага часу, сказаў мне так. Мне было 6 гадоў, і трэба было хуценька і лёгенька, так сказать. Гэты чалавек, які змагаўся з ворагамі, і яны яго так казнілі. Насамрэч, мне гэтага вось тлумачэння хапіла да таго часу, калі я ўжо прыйшла ў касцёл. І нішто мне не перашкаджала прыняць Хрыста, прыняць веру, ўсё гэта так вельмі добра паміж сабой прымірылася. Скажыце, калі ласка, ці правільны быў адказ? Ну, на жаль, розныя часы былі, да, дзе, скажем, за веру і забівалі, і зараз ёсць пэўныя пераследы, да, ў розных краінах, якія змагаюцца з праўдай. І, напэўна, ну, на той час, скажем, такой сітуацыі гэта таксама добры вобраз, да, які адпавядае праўдзе, да, то есть нейкая праўда, якая дадзена, і такім чынам, ну, дадзена пэўная інфармацыя. Напэўна, горш, калі мы даем неправільную інфармацыю, ну, создаем неправільны вобраз, які не адпавядае рэчаіснасці, да, не знаю, з боку хрысціянства пачаць адмаўляць аб тым, што людзі верылі ў розных багоў, таксама неправда, да, то есть мы адмаўляем тое, што было, тое, што чалавек выражаў, і таму вельмі важна, каб мы ўсё ж такі давалі адказы згодныя з тым, як насамрэч існавала, да? То есть ось такі вобраз сапраўды Христос, гэта чалавек, які змагаўся, які таксама быў забіты за тое, што прапаведаваў. Дзякую, мяне хвалявала гэта вось. Я ўдзячна свайму таце за гэты такі вельмі мудры, разумны адказ. Добра, пераходзім да наступнага гістарычнага пласту. Чароўныя народныя казкі. Колькі іх вывучаюць у школе, напэўна, кожны год, і ва ўсялякай літаратуры, і ў замежнай, і ў айчыннай, і ў рускай чароўныя казкі прысутнічаюць. А ў гэтых чароўных казках таксама мы нідзе не бачым ніякага пана Бога. Але мы бачым звышнатуральныя рэчы, мы бачым звышнатуральныя з'явы, і мы бачым жывёлы, якія размаўляюць чалавечымі галасамі, дамкі, якія паварочваюцца на курыных лапах, печкі, якія там ходзяць самі па сабе. Чаго толькі там няма. І як да гэтага адносіцца, як гэта тлумачыць і як гэта прымірыць? Сам па сабе народны этнас, ну, з'яўляецца нейкім глыбокім і каштоўным для навукоўцаў, таксама для касцёла, які выражае пэўную сутнасць і, скажем, душу народа, ці не толькі народа, а пэўнай групы людзей, якая пражывае на тэрыторыі. Да? Бачым, што і ў Беларусі гэты народны этнас, ён розны, згодна з рознымі рэгіёнамі. Ён вельмі добра выяўляе быт чалавека, да? Уяўленні, перажыванні, радасці чалавека, успрыняцце чалавека света, папыткі чалавека неяк тлумачыць тыя з'явы, якія незразумелы, да? Не на навуковым узроўні, вось як гэты просты чалавек пытаўся, да, зразумець сутнасць свайго жыцця, уяўленні пэўныя, і гэтыя казкі, вобразы, яны якраз такі не толькі накіраваны, каб цікавіць дзяцей, скажем, да, але і раскрываюць пэўныя уяўленні людзей. Таму і для касцёла, і для свету гэта, па-першае, багацце для вывучэння народа,
Па-другое, таксама праз гэтыя вобразы бачым, што Езус Христос таксама выкарыстоўвае вобразы, да? Мы кажам прыпавесці, якія былі блізкімі для тых, каму ён прамаўляў, да? І тыя неадукаваныя людзі вельмі лёгка ўспрымалі гэтыя словы Хрыста, таму што гэта іхняе жыццё паўсядзённае, і такім чынам калі касцёл ведае, скажем, гэты народны этнас, таксама лягчэй, скажем, прапаведаваць ці дастасоўваць гэтае хрысціянскае слова, Божае слова да сэрца чалавека, да? То есть калі мы кажам не пра дзяцей, а пра прапаведванне, евангелізацыю, вось для дзяцей, ну, можа, тут зразумела, навукай не трэба займацца, да? Але дзеці самі па сабе вельмі творчыя, да, уяўляюць, умеюць марыць, любяць марыць, і гэта таксама гэтыя казкі, яны дзесьці ім дапамагаюць успрымаць пэўныя праўды. Тут вельмі важна глядзець на мэту, да, да чаго гэтая казка, гэты твор прыцягвае дзіця, да, ці яно вучыць адчуваць нейкую адказнасць, ці вучыць адрозніваць добро ад зла, ці пахваляе чыненне добра, да. То есть калі мэта нейкая добрая, то лічу, што і твор добры да успрыняцця і таго, каб дзіця яго ведала. Калі твор скіровае да нейкіх амаральных рэчаў, заклікае, паніжае годнасць нейкага добра, то зразумела, гэта трэба абмяжоўваць. Але такія справы датычаць не толькі казак, калі кажам пра нейкія рэальныя гісторыі, калі яны падманваюць чалавека ці жадаюць схіліць да зла, то зразумела, дзіця, якое не ўмее крытычна аналізаваць, трэба неяк такім чынам дзяцей абмяжоўваць. І вось існуе такая з'ява, што можа залішне апантаныя рэлігіі людзі, яны, якія маюць уплыў на дзяцей, могуць залішне строга, можа недзе фанатычна ставіцца супраць такога вось пласта культуры, што, мол, не трэба, не карысна, не чытай, вось гэта бесы там, калі жывёла гаворыць чалавечым голасам, гэта бес. А як ставіцца да такіх людзей, ці спрачацца, ці навогул пакінуць з гэтымі іх уяўленнямі? Вось як гэта зрабіць правільна? Ну, датычыць, хто гэтыя людзі, да? То есть, ну, які ўплыў маюць на выхаванне? То есть, касцёл так кажа, галоўныя выхавацелі дзяцей гэта бацькі, да? Мы таксама не ў праве, скажем, вырашаць лёс выхавання дзяцей не нашых, да? То есть, бацькі ў першую чаргу павінны займацца. Зразумела, што калі бацькі занядбоўваюць і прычыняюць зло дзецям, да, то тут справа ўсё ж такі некага ўплыву большага, да, не можам дазваляць, скажем, здзеквацца над дзецьмі, там, занядбоўваць, да, і аб гэтым павінна клапаціцца супольнасць. Але сам спосаб выхавання гэта тое, што вырашаюць бацькі. То есть не можам дыктаваць бацькам, ці чытаць ім казкі, ці не чытаць, да, ці вырашаць нейкую дарогу. Падказваць можам. Калі гэта датычыць нашых дзяцей, мы бацькі, то зразумела, мы вырашаем, да, і калі людзі іншыя замоцна умешваюцца. Тут нават калі кажам пра нейкае добро, але, скажем, гэта такім сілай, да, вось, і трэба такім людзям зазначаць, што, ну, мы бацькі, мы вырашаем, якім чынам мы выхоўваем дзяцей, таму што гэта наш прамы абавязак, але таксама адказнасць і перад Богам, і перад дзецьмі, да, і тут мы павінны гэтыя межы ставіць. Калі гэта вельмі роднае, скажем, ну, ёсць сэнс дыялогу. Калі чалавек, ну, не жадае слухаць, часам гэтыя спрэчкі не маюць сэнсу, тут трэба проста абмяжоўваць нейкім чынам. А не існуе ли такая небяспека, што дзіця, падлетак, якому самыя блізкія людзі, нават вось бацькі, з нейкім такім рэлігійным фанатызмам забараняюць усё, што не тычыцца рэлігійнай літаратуры, не адштурхнелі яго ад веры, ад Бога. Ну, дзе тая мера? Усё, што праз меру сапраўды вызывае пэўную агрэсію, да, пазней тым ці іншым чынам, ну, вось, да, можа ад веры адвярнуць, але таксама пазнанне, не, мы можам даваць пэўныя праўды, пэўнае добро на сілу, і чалавек гэта агрэсіўна ўспрымае, і яму вельмі складана, скажам, пазней прыняць, ці прыйдзецца штосьці змяняць у сваім жыцці, перажыць гэта, каб наладзіць тое, што было занядбана. Ну, гэта датычыць усіх рэчаў, да, вось.
ці вось гэтыя забароны самі па сабе таксама, напэўна, ну не зусім правільна, зразумела, дзяцей трэба абмяжоўваць, але калі мы толькі забараняем, ну дзіцяці застаецца гэтая цікаўленасць, нерастлумачанасць, вось чаму так, а калі яго сэрца чагосьці прагне, ну дзесьці варта дазволіць штосьці зрабіць, каб пазней, ну дзіця мела гэты супакой. Гэта датычыць розных інтарэсаў, не ведаю, дзіця жадае вучыцца на скейце, мы разумеем, што гэта нічога не дасць, але ну калі нашы магчымы дазваляюць, ну месяц пазаймаецца, але для дзіцяці гэта нейкая закрытая пляцоўка, дзе яна разумее, што ну вось я гэта скончу, да, мне гэта не цікава, ці той вопыт, які атрымаў, чым пазней усё жыццё разважаць, ці мне гэта было цікава, вось мне забаранілі гэтыя прагненні сэрца праз усё жыццё, да, якое пазней дае гэты неспакой, нейкі сум у сэрцы чалавека, да. Такім чынам і розныя творы, казкі, да, ось калі ёсць нейкая цікаўленасць, калі яна не шкодзіць, то чаму гэтую цікаўленасць не закрыць дзіцяці, яно бачыць, і такім чынам гэтыя штосьці закрытае, зразумелае, у сваім вобразе, можа дзіцячым, але яно сабе дала адзнаку, да, што гэта так, і таму мае супакой і так далей. То бок можна зрабіць выснову. У міфах і легендах, у чароўных казках нет нічога страшнага і небяспечнага для нашай веры. Так? І трэба гэта ў пэўным узросце прайсці, як нейкую ініцыяцыю, таму што у дарослым бо пакінем і страцім гэты пласт культуры, будзем такія неадукаваныя, або гэта... Ну, так, сапраўды, так можна. Я бы толькі не закрываў таксама на рэлігію, да, то есть можа таксама не баяцца замест казак чытаць святое пісанне. Гэта таксама не шкодзіць. Тут не справа, скажем, толькі забароны ці аднаго, але таксама разумець бацькам, што можна выкарыстоўваць не толькі светскае, сапраўды ёсць і пэўныя вобразы нашы рэлігійныя, добрыя фільмы, мульцікі, якія можна выкарыстоўваць, да, пра святое пісанне, пра рэлігію. Нам выкладчык, які быў сямейны у семінарыі, казаў, што вось ён з дзецьмі чытае Біблію і кажа, што дзеці здольны яе ўспрымаць. То есть не трэба там вывучаць тэалагічна, да, але вобразы, калі чытаем дзецям, тлумачыць ім, там ёсць прыгожыя, цікавыя апавяданні, да, што гэта тоже можна дастасоўваць. То есть не абавязкова толькі казкі, але можна і святое пісанне выкарыстоўваць як сродак добрай літаратуры, да, не толькі рэлігійнай, але тое, чаму нас навучае Пан Бог. Ну, галоўна гэтую мяжу мець, да, то есть не выключыць казкі, калі яны неабходныя, але таксама разумець, што і святое пісанне можа быць добрым спосабам для зацікаўленасці дзіцяці, пазнання пэўных праўдаў, вось дзіця здольна яе таксама ўспрымаць. Як пашанцавала дзецям, мульцікаў на паводле святога пісання шмат, і такіх прыгожых мульцікаў. Так, дзякуй Богу, да, што ёсць што выкарыстаць. А вы што-небудзь глядзелі з гэтых мульцікаў? Ёсць нейкае крытычнае меркаванне, што можа там усё спрошчана, або штосьці пакінута не... Ну, лічу, што добра, я не магу так успомніць канкрэтных. Напэўна, у маім дзяцінстве менш было, яшчэ постсавецкія часы, і магчымасцей занадта не было, да, вось, ну, тэлевізор-то быў ужо, але, ну, мульцікі ўжо трэба касеты пакупаць. У нас, напрыклад, не было відеокасет, да, то есть камусьці можна было глядзець, нас толькі што паказвалі. Таму не магу сказаць, што штосьці на катэхезе, конечно, для дзяцей выкарыстоўваў. Ну, звычайна гэта нейкія вось тое, што пазітыўнае, да, ёсць спрашчэнне, можа і добра, што ёсць спрашчэнне. Ёсць і гэтая цудоўная дзіцячая Біблія, якая ў маім дзяцінстве была, да, распаўсюджвалася, якая неяк яскрава апісвала, да, нейкія толькі ўрыўкі са святога пісання, не ўсё Біблія. Вось дзіцяці можа казалася, што і тут вось такая Біблія з малюнкамі, тут такая ёсць, незразумела, чаму яны розныя. Вось, але нейкія цудоўныя вобразы, праз якія дзіця штосьці пазітыўнае магло бачыць і ў старым запавеце, да, і ў новым, як нейкае дабро. Было б дрэнным толькі застацца. Ну, напэўна, немагчыма дзіцяці растлумачыць усе праўды, усе тонкасці, і таму важна, каб развівацца, каб не было так, што ў дзяцінстве з дзецьмі прачыталі дзіцячую Біблію і лічым, што, да,
чалавек ужо адукацыю рэлігійную атрымаў, вось яго добры вобраз пана Бога. То есть дзіця ўсё ж такі па-свойму гэта мае, і добра, што мае на сваім узроўні. Ну і вось мы падышлі да 20-го стагоддзя, канец 19-го, пачатак 20-го, 20-е стагоддзя, якое дало нам шмат літаратуры, як дзіцячай, так і дарослай, якая выклікае супярэчлівыя вельмі водгукі, як і з боку свецкага жыцця, так і з рэлігійнага. Ну, самае такое знакамітае, адно з самых знакамітых, гэта «Уладальнік пярсцёнкаў» на рускай мове «Властелін калец» Толкіена. А першая кніга называлася «Хоббіт» або «Вандроўка туды і сюды». Чалавечага там амаль што няма. Людзі там, яны веліканы, а галоўныя героі гэта как раз істоты зусім не людскія. І я на ўласным досведзе не бачыла крытыкі з боку касцёла, можа таму, што аўтар Толкін, ён з'яўляўся выцеркаўлёным каталіком, і ён за свой сюжэт ён разважаў са сваім духаўніком. І можа па-гэтаму зусім не рэлігійная, не чалавечая, зусім казачная такая вось гісторыя, якая захапіла амаль увесь свет, яна выклікае не вельмі такіх супярэчлівых эмоцый. А вось як касцёл ставіцца да такой літаратуры, гэта я ўсё падкатываю да самага галоўнага, самага такога вось такой чырвонага такога вось сцяга. Гэта Гарры Поттер, но перад Гарры Поттером былі яшчэ «Хронікі Нарніі», быў Толкін, был Астрид Лінгрен, «Міо мой Міо», шмат Малыш і Карлсон нават. І вось якое стаўленне касцёла да такой літаратуры? Ну, калі літаратура пазітыўная, вучыць чалавека пра дабро і зло адрозніваць, захвочваць да дабра, ну, напэўна, у гэтым няма нічога негатыўнага, да? То есть, што добрае да вывучання, асабліва, калі гэта датычыць усяго света і свет, які гэта пазнае, было б нядобрым, як вам сказаць, што мы выходзім у свет, жывем, працуем з людзьмі, навучаемся з дзецьмі, у універсітэце моладзь, і людзі аб чымсьці кажуць, што нам невядомае, да? Таксама было б не надта добрае. То есть наш нейкі свет хрысціянскі, які пакліканы абвяшчаць усім народам і атрымліваюцца такі ізаляваны ад іншых людзей. То есть нават з такой пункту гледжання вельмі добра, калі мы гэты свет ведаем, у гэтым свеце жывем, але маем гэты пах хрысціянства, які ўносім у гэты свет. Сама творчасць, яна з'яўляецца важнай часткай у чалавецтве і сапраўды дазваляе гэтай мары дзесяцілетий, да? Чалавек, які стварае вобразы, і праз гэтыя вобразы стараецца нешта паказаць. Сам у прынцыпе прагрэс, ён таксама звязан з гэтымі марамі, да? Чалавек, які, углядаючыся ў птушку, жадаў лятаць, але таксама распачынаў праз нейкія малюнкі, вобразы, можа, чалавека з крыламі, і пазней нейкіх выраз багоў, як мы ўспаміналі антычнасці. Это таксама дзесьці жаданне чалавека, да, вось быць такім богам, да, ці які мае гэтую празмерную сілу, магчымасці там спыняць воды, да, тое, што чалавек дзесьці ў сэрцы, ну, жадаў бы гэтага, да, і пазней вось рэалізуючы, да, стварае чалавек самалёт нейкі, то есть гэты палёт мары дазваляе чалавеку пазней здзейсняць ужо ў рэальным свеце праз пэўны прагрэс, да, сама гэтая думка, яна дазваляе чалавеку развівацца, да, вось глядзець шырэй за свой светапогляд, кудысьці ў далечыню, і дзякуючы гэтаму таксама дзесьці ўспрыняць вобраз Божы, да, які па-за чалавечымі думкамі
чалавек, які творча глядзіць, ён таксама здольны пазней пазнаць вобраз Бога, да? Што Бог не такі, як чалавек, нейкія вобразы са святога пісання лягчэй успрыняць, да? Што дзякуючы таму, што вось Бог нас такімі стварыў творчымі, сама творчасць таму па сабе неад'емная частка чалавека, якую вельмі важна успрымаць і цаніць, таксама неяк развіваць у жыцці чалавека. Мы калі яшчэ ва ўніверсітэце навучаліся, вось там таксама былі лекцыі, і там адна выкладчыца казала, ну, многія і ў наш час, да, фірмы, якія паспяховыя, вельмі заахвочваюць да нестандартнага рашэння сваіх там нават інжынераў, якім здавалася працуюць толькі з рэальнасцю, да, вось тое, што ствараць, бо самыя, скажем такі, рысковыя, можа, немагчымыя вобразы, да, нейкія жаданні чалавека пазней знаходзяць адбітак у тым, што людзі ствараюць штосьці новае, да, той же искусственный інтэлект, вось, як успаміналі самалёт, там, не ведаю, інтэрнет, да, то есть чалавек дзесьці казаў, што вот было бы добра, да, што вот мы... Біопратэзы. Да, да, і гэта дзесьці спачатку штосьці нерэальнае, некая фантастыка, скажем, да, пазней, якая знаходзіць у рэальным свеце рэальнае прымяненне, крыху змяняецца, зразумела, да нашых рэальнага свету дапасоўваецца, але дзякуючы такому творчаму падыходу мы сапраўды развіваемся і знаходзім гэтыя цудоўныя рэчы ў нашым штодзённым быце. Таму самі, скажем, вобразы, да, ці свет, які Толкін ствараў, ці там уладальнік пярсцёнкаў, да, то есть свет нерэальны, але які таксама стварае свой мір з нейкімі правіламі, вось таксама дапамагае чалавеку да нейкай творчасці, уяўленням, да, што вось каб так было, чтобы было, да, і можа дадаваць нейкія іншыя думкі, натхняць, да, што вось такое магчыма, ці пазней неяк можа і Богу ўспрыняць, да, як, не знаю, там магія, ці нейкія надзвычайныя рэчы, да, вось успрыняць. Вось ён так гэта тлумачыў, і вось кніга ці фільм, вось яны так гэта выразілі, і чалавек таксама можа пазней нейкімі адносінамі зразумець, як Бог дзейнічае. Ну, да Толкіна прэтэнзіі у тым, што там вельмі прывабна паказана. Гэта такі кельскі эпос, эльфійская гэтая культура. Яна настолькі там прывабна паказана, што можна адрачыся ад Бога, у гэта ўсё паганства. Але не, там насамрэч барацьба добра са злом. Там гэта толькі такая сцэна, такі вось антураж. А асноўная прэтэнзія да Гаррі Поттера, што там чараўніцтва, якое дазваляе таксама бароцца са злом, але вось дае магчымасці, вось такія звышчалавечыя магчымасці, прычым дзецям. Як гэта ўсё... Але ж, вось, прабачце, працягну. Але не даваць гэтага чытаць, гэта, так, гэта не ведаць сучасны свет. І гэта правесці такую мяжу паміж падлеткам, паміж чалавекам і яго аднакласнікамі, яго сябрамі, якія гэта ведаюць, якім гэта не перашкаджае жыць. А вось чараўніцтва гэта дрэнна. Што рабіць? Ну, калі ўжо казаць пра, скажем, дзеці, якія маюць гэтыя чары, ну, самі па сабе дзеці, яны якраз такі у сваім вобразе маюць гэтыя здольнасці да чагосьці звышнатуральнага. То есть яны мараць, ідуць гульні дзяцей, да, то есть яны альбо вялікія, альбо здольныя лётаць, там могуць бегаць па падлозе, але сабе ўяўляць, што вось гэтыя здольнасці ёсць. То есть гэта сам вобраз чагосьці звышчалавечага для дзіцяці, ну, ён сам па сабе натуральны, да, то есть тое, што дзіця асабліва маленькае, ну, яно так гуляе. Уяўляе вельмі лёгка, да, калі дзеці сустракаюцца, вось ты той, я той, вось мы там гуляем, уяўляем, што мы не людзі, там, не ведаю, хто заўгодна. То есть для дзяцей гэта штосьці натуральнае, скажем, да, тут нават абучаць не трэба. Дзіця, якая не чытала Гаррі Поттер, на гэта таксама здольная.
Вось я, на жаль, можа не чытаў Гарры Поттера, вось бачыў фільмы некаторыя, да, ну чагосьці негатыўнага ў сэнсе, каб была заахвота да нейкага зла, непавагі бацькоў, не ведаю, да, што вось ну не адчуваю, да, штосьці ненатуральнае, скажем, да, тая магія, але якая, ну сам вобраз, мне здаецца, дзіця і так, ну калі з ім размаўляць, здольны адрозніваць нейкія вобразы ад рэальнага свету, да, то есть такой псіхічна хворы чалавек, напэўна, ну вельмі складана. Ну часам бывае, што дзеці не адчуваюць страха нейкага, да, там часам, на жаль, дзеці з вакон прыгаюць, да, можа думаюць, што палятуць, але ну не справа тут Гарры Поттера, да, уяўленне дзіцяці, што гэта не страшна, вось, то есть дзіця здольнае гэтыя вобразы ствараць, і напэўна ў сваіх вобразах таксама адчувае, да, што калі мы гуляем, мы лётаем, вось, а ў жыцці как-то па лесніцы прыходзіцца хадзіць, да? Ну, то есть для дзіцяці зразумела. А вось вы казалі, што вот з вокон выходзіць, што гэта не страшна. Так гэта не уплыў чароўных казак. Гэта уплыў усялякіх экшэнаў. Ну, можа быць. Дзе дзяруцца, і жывыя, здаровыя, і гэта ўсё не страшна. Ось. Не ў чароўных творах нават праблема гэта. Кстати, Андрей, вы знялі з мяне нейкі такі груз, таму што сваім дзецям я давала чытаць усяго Гарры Поттера, і чамусьці я не баялася, што гэта нейкіх адвароціць ад веры. Не, таму што дзеці, яны насамрэч разумныя. Мы лічым, што мы разумнейшыя за іх. Не, дзеці вельмі мудрыя і разумныя. Яны сапраўды могуць разлічаць. Вось гэта казачка, а вось гэта жыццё. А тое, што вы нам там дарослыя гаворыце, так гэта ў вашых галовах нешта адбываецца. Вашыя страхі, вашы небяспекі. Вось. Што можна адказаць на запатрабаванні нейкіх, можа і сустрэнуцца духоўныя асобы, якія будуць гаворыць, што гэта ўсё вельмі дрэнна. Як можна гэта ўсё добра і правільна адказаць, абысці гэты востры кут? Ну, напэўна, у дыялогу, то есть калі з кімсьці размаўляем, у першую чаргу варта зразумець, чаму чалавек так лічыць, да? То есть калі дыялог, не адразу уступаць у канфрантацыю, што я так не лічу, вось, але запытаць, ну, чаму так? Ну, можа, у чалавека ёсць важныя аргументы, на якія і нас узбагацяць, да? Што ў сэнсе гэта можа і не дрэнна, але вось чалавек звяртае ўвагу на нейкую небяспеку, на нейкае сваё ўяўленне, нейкім чынам такім можам і чалавека зразумець, да? То есть в першую чаргу варта пачуць чалавека, вось. Ну, святары, спадзяюся, яны людзі адукаваныя, часам проста бывае, што чалавек мае пэўную агрэсію, ці так лічыць, а сам не ведае чаму, да? То есть дзесьці пачуў, што гэта дрэнна, тут любое пытанне можа быць, да? Вось, і само пытанне, чаму ты так лічыш, можа і чалавеку даць адказаць, што аказваецца, што ён сам не разумее, чаму гэта так, да? Дайсці да нейкай праўды чалавеку, таму захочу першую чаргу слухаць, ну, папытацца пачуць і зразумець, чаму чалавек так ліча. Гэта адносна розных пытанняў, у тым ліку нейкіх казак, меркаванне, да, як выхоўваць дзяцей, чым абмяжоўваць дзяцей і так далей. То есть пачуць чалавека. Калі чалавек не жадае слухаць, проста крытыкуе, ну, і дыялога няма, варта проста абмежавацца. Ну, ёсць размовы, якія не нясуць нейкага сэнсу. То есть дыялог магчыма, калі людзі здольны слухаць, да? Вось. І нам трэба вучыцца слухаць, і калі чалавек не жадае нас іншы слухаць, то дыялог і так не атрымаецца. У такім выпадку можа спрэчка, ну, немагчымая, сказаць, ну, вось, я выхоўваць там, скончыць размову,
і такім чынам, то есть калі дыялога немагчыма, але калі чалавек здольны слухаць, я захочваю в першую чаргу пачуць таго, хто крытыкуе ці да нас робіць пэўную заўвагу, такім чынам зразумець, чаму ён гэта робіць, і ў гэтым можам штосьці пазнаць, да? Ўсё ж такі мы гэты свет пазнаем праз пэўны дыялог. І да дзяцей бы я таксама ставіўся пра слуханне, да? То есть калі дзеці жадаюць штосьці чытаць, напэўна у наш час, калі дзеці жадаюць чытаць, гэта ўжо добра, да? Таму варта толькі цешыцца, да, што дзеці жадаюць чытаць, бо кніга стварае іншы вобраз, чым бачанне, гэта і словарны запас, гэта і сама творчасць, да, дзе ты не бачыш вобразы, а сам іх ствараеш у галаве, да, гэта іншы спосаб мышлення, таму варта цешыцца, калі дзіця жадае чытаць. І тут просто варта сачыць, што дзіця чытае, ўсё ж такі бацькам варта ведаць. Зноў жа не варта кантраляваць. Было б добра, каб бацькі таксама чыталі тое, што дзеці чытаюць, да, каб з дзецьмі пазней можна было паразмаўляць, да, і калі дзяцей да чагосьці цягне, скажем, і так мы праз дыялог, калі мы таксама гэта прачыталі, можам даведацца, да, гэта штосьці небяспечнае для дзіцяці, да, усё зацікавіла, і яно нейкі вобраз стварае, ці імкнецца да нейкага зла, да, нейк руйнуе яе вобраз свету, да, то можна адрэагаваць і нейк паразмаўляць, да, сказаць, што гэта толькі твор, да, у жыцці не зусім так, як там апісана, ці калі гэта адносіны, например, хлопцы і дзяўчыны, да, сказаць, што вось у жыцці крыху іначай, да, што гэта вось такі творы. То есть калі мы ведаем, то можам направіць правільна дзіця ў правільны накірунак. То есть тут важна таксама проста весці дыялог, да, вось з дзіцём, чытаць з ім тое, што ён чытае, а пазней аб гэтым размаўляць, дзесьці захвочваць дзіця. І, напэўна, гэтыя казкі, гэтыя нейкія вобразы, яны часам цікавее вось для нас эмацыйна, да, вось, але таксама нас чамусьці вучаць добраму, часам захвочваюць, да, творчасці, да, нейкага чынення дабра нават, да, штосьці неверагоднае чытаем, але жадаем наследаваць герой, які там камусьці служыць, да, і вось можна і дзіця захвоціць, да, вось у нашым свеце можна вот так паслужыць. Вось наконт Гаррі Поттера у меня склалася такое меркаванне, што тыя людзі і свецкія рэлігійныя, якія асуджаюць гэты твор, яны яго проста не чыталі, но асуджаюць. Таму што калі я чытала, то таксама ўсё гэта чараўніцтва, гэта была сцэна, гэта былі дэкарацыі. А насамрэч мне падавалася, што дзеці захапляліся гэтым творам, што там праблема, што падлетак не такі, як усе, трапляе ў соцыум, і там яму трэба знайсці сваё месца. Гэта ж такая актуальная праблема, што ўсё чараўніцтва там проста можа, так, збоку пастаяць. Не ў чараўніцтве справа там, а вось і менавіта ў падлеткавых у гэтых всех праблемах. Вось, таму... Мы пражываем на тэрыторыі Беларусі, тут, скажем, такія аспекты. Просто можа быць так, што нейкая тэрыторыя, вось там не варта чытаць. Тут не справа Гаррі Поттера, да? Мы часам і у навучанні касцёла, нейкай тэрміналогіі касцёла, да? Для нейкіх народаў, нейкіх тэрыторый трэба пазбягаць нейкіх вобразаў альбо формаў слова, да? Таму што для чалавека само слово азначае штосьці іншае. У сваім свецкім асяроддзі. І, скажам, для кагосьці кніга можа быць карысная, але калі у тым асяроддзі, дзе чалавек жыве, гэтае слово звязана з чымсьці, скажем, іншым, да, то можа нашкодзіць. То есть такім толькі чынам, да, скажем... гэта традыцыйна-культурныя такі аспект трэба улічваць, да, то есть можам сказаць, што нам гэта карыснае, а канкрэтнаму чалавеку можа зашкодзіць. Да, ось тут тады трэба сачыць, да, скажем, ось неяк так. Дзякуй вялікі. Чалавека была бабця там чараўніца, вось, чытае, і такое, гэтыя у нас забабоны ёсць заўсёды, і
нават ва ўсіх вёсках, што былі бабці, былі дзядкі такія. Гарри Поттера не читали, но как-то сами они вот дошли. Ну, то есть, да, я думаю, что добрая литература, творчая, наоборот, не открывает І человека. крытычнае мысленне Так. И может нават и развивая, да, то есть помогает человеку все ж таки... дайсці. Да, Хутчэй. Да. Дзякую вялікі, Ксёндз Андрэй. Спадзяюся, было карысна, і мы раскрылі праблемы, якія хацелі асвяціць. Дзякую. Пахвалёны Ісус Христос. Я захвочваю все ж таки читать литературу, асабліва добрую, все, что читаем, у наш час асабліва сапраўды дапаможа чалавеку неяк развівацца. Калі вы вашыя дзеці штосьці чытаюць, то падзякуйце Богу і разам з імі чытайце гэтыя кнігі, а пасля абмяркоўвайце іх. Чытайце. Спісак літаратуры, Ксёндз Андрэй, будзе такой: чытайце. Чытайце, да, вось. Пахвалён Христос. Навекі. Не катэхеза з ксяндзом Андрэем Бураком. Не урок, але размова. Простыя адказы на складаныя пытанні.